я под очень большим впечатлением, столько идей, столько материала для применения, для осмысления и применения в дальнейшем опыте, что я уже в планах прокручиваю, что когда будет следующий EdCamp, и с удовольствием приеду сюда, тем более мы сейчас прорабатываем, уже появилась идея сделать у нас на Глубочине такой EdCamp. Если вы нам поможете, мы только вам будем благодарны в этом. Вот. Хочется, грубо говоря, появились крылья, и хочется вперед, и с новыми силами, и с новыми идеями все это воплощать в жизнь. Вельми цікава, класна імпреза. Наконт ураженняў я такая заматываваная, мяне натхняе тое, што тут адбываецца. Уражвае тое, што шмат людзей з звычайных школ, якія робяць на сваіх месцах розныя крутыя рэчы, прыязджаюць сюды, дзеляцца сваім досведам і такім чынам пашыраюць магчымасці для нашай школы ў будучыні. Для мяне гэта ўжо другі раз на EdCamp'е, і што першы, што другі раз для мяне, пэўна, галоўнае слово – гэта нейкае натхненне ці, магчыма, як сказаць, ёсць такое слово беларускае апантаннасць. І тыя людзі, якія тут, яны падаюцца апантанамі, і, здаецца, зараз такі вобраз настаўніка, як чалавека стомленага, але ты прыязджаеш на EdCamp і бачыш шмат апантаных настаўнікаў, і ты верыш, што гэта добра і што так можна стаць лепш. У гэтым годзе вы таксама далучыліся да каманды арганізатараў. Ці ёсць нейкая розніца, калі удзельнічаеце ў EdCamp'е як удзельнік і як арганізатар? Можа, нейкія фішкі, што цікавага было? Дарэчы, у мінулым годзе таксама я у тым ці іншым памеры бачыла, што праходзіць з адваротнага боку. І для мяне заўсёды цікава, як арганізуюцца канферэнцыі, бо гэта не першая канферэнцыя, якую я бачу з іншага боку, з боку арганізатара. І мне падаецца, што вельмі добра, што людзі даволі расслабленыя, што з аднаго боку ёсць нейкія кропкі, якія трэба зрабіць, што ёсць нейкія, я не ведаю, межы адказнасці, у якіх кожны чалавек нешта робіць, але з іншага боку тут няма фармалізму і на етапу арганізацыі, і на етапу правядзення. Цього року я вперше потрапив на EdCamp Білорусь. Мені дуже сподобався захід. Тут я познайомився з багатьма однодумцями, побачив на власні очі спільноту відповідального вчительства Білорусі. В Україні також проходить EdCamp. Цього року була 5-та неконференція національна. От тут я почув, що в Білорусі це 3-я неконференція, і краєм вуха чутно було, що наступного року плануються міні-EdCamp регіональні, чому я бажаю успіху, і хочеться, щоб спільнота відповідального вчительства країни-сусідки з моєю країною розмножувалася, і таким чином вчителі могли обмінюватися досвідом, вчитися новому і весело та круто проводити час. EdCamp – гэта натхненне, гэта ідэі, гэта жаданне дзяліцца ідэямі, гуртавацца з аднадумцамі. Гэта суполка аднадумцаў. Гэта проста падзея года, педагагічная падзея года. Свята педагогікі, як кажа Тамара Мацкевіч. З EdCamp'ом ўжо 3-й год, і ў гэтым годзе ты далучылася да каманды арганізатараў. Ці адчуваеш ты, нейкае развіццё EdCamp'у, ці становімся мы лепш? Ну, калі быць дакладнай, то я другі год з EdCamp'ом. У мінулым годзе я была як удзельнік, з боку удзельнікаў, а вось у гэтым годзе, дзякуючы вам, з боку арганізатараў. Гэта, канешне, зусім іншыя ролі і адчуванне, але развіццё я адчуваю дакладна. Я назіраю, я памятаю, як усё было мінулы год. І вось я, калі пытаюся ў настаўнікаў, сапраўды яно больш дынамічна, больш насычана, больш прафесійна. Узровень кожнага мерапрыемства, кожнай сесіі, кожнай падзеі EdCamp'а, яно сапраўды вельмі, нават Рос кажа, што ён думаў, можа прыйсці ў спартиві
спартыўных штанах і кросах, таму што ў іх кэмпы вельмі нефармальныя такія. Вось. А тут такі цудоўны мікс паміж канферэнцыйным такім фарматам і ўсё ж такі гэтай нефармальнай абстаноўкай. Супер! Я лічу, што проста цудоўны кэмп. Вось так. Уражанні ў мяне заўсёды добрыя, прыемныя, бо сустракацца кожны год з настаўнікамі, якія ідуць на крок разам з тымі, якія працуюць па ўсёй Беларусі. Гэта вельмі прыемна слухаць новыя досведы настаўнікаў, якія працуюць у Беларусі, у Польшчы, у Англіі, у Чэхіі. Зараз мы пазнаёмімся яшчэ з японцамі. Это вельмі прыемна, і вельмі прыемна тое, што настаўнікі працуюць у супольнасці, дапамагаюць адзін аднаму, і кожны настаўнік атрымлівае дапамогу, і гэта вельмі цудоўна спрацоўвае для сябе, можна расказаць сваім паплечнікам, супрацоўнікам. І на гэты год я ўжо прыехаў не адзін, я прывёз са сваёй школы сваіх жа настаўнікаў, якія таксама прыемна ўражаны тым, што адбываецца на эдкэмпе ўжо 3-й год. Я шмат чуў пра гэтыя мерапрыемства і вырашыў гэтым годзе заявіцца. Я рады, што прыехаў, і я, шчыра кажучы, проста ў захваце. То есть я чакаў нешта падобна, але ўсё, што я бачу, пераўзыходзіць мои чаканні проста. Это супер, гэта цікавыя людзі, гэта цікавыя сесіі, это сябры тут, і проста я ў захваце. Все, что я могу сказать по этому поводу. Это сустрэча з калегамі, это заўсёды адкрыццём, это перажыванне такіх пачуццяў, якіх, можа, у школе нам трошачку не хапае. Это свабода выбара. Это наогул вельмі здорава. Я ўпершыню на эдкэмпе, але бачу сваіх знаёмых, тых людзей, якіх ведаю ўжо шмат гадоў, бачу новых людзей. І цікава, што мы ўсе разам супрацоўнічаем. Такая для мяне гэта велізарная творчая лабараторыя, якая дае і такі велізарны плён. І мне гэта дае вялікую радасць ад супрацы і, канешне, шмат карысных цікавых матэрыялаў. Першае, што мяне ўразіла, гэта атмасфера гэтага мерапрыемства, гэта поўная свабода думак, выказванняў. Я думаю, што такой фармат такога мерапрыемства важлівы таму, што гэта абмен. Гэта менавіта супрацоўніцтва і цалкавітае пагружэнне у справу, у дзейнасць, якой займаюцца педагогі, абмен думкамі, фішкамі некай прафесіі. Ну і дазваляе ўбачыць, хто ў чым жыве, хто ў чым варыцца, скажем так. І менавіта важліва вось гэтая трансляцыя вопыту, ідэй, пашырэнне іх на больш шырокую аўдыторыю. Менавіта справа ў будучыні, да? То есть, калі мы кажам пра слаган, то тое, што ў выніку мы атрымаем больш высокі вынік, якасць адукацыі, ну і прафесійны рост саміх педагогаў.